Гей, прывітанне! Сёння мы робім металічную каробачку для мікраскопа. Спачатку я зрабіў на кампутары макет на бумаге, перанёс на метал, прыкладна 0,5 мм ён. Далей хутенька врезаем добрымі ножніцамі. Тут асабліва нечага каментаваць. Музыку я не ўстаўляю, бо баюся аўтарскіх правоў. Таму слухайце мяне. Так, тут, каб лягчэй было згінаць, я вось на маленькай машынке па адпільванню рабіў прыкладна на некалькі доляў міліметра заглубленне. У пальчатках не працуем з вялікімі піламі, але тут можна. Вельмі маленькае, таму што пагружэнне, і пільны дыск ён нават не выходзіць з метала. Таму даволі безапасна. Але ўсё роўна акуляры, каб зрок можна было аставіць такім жа, як і до гэтай апрацоўкі метала. Вось такая прыгажосць атрымоўваецца. Далей будзем загібаць. Спачатку я пробаваў вось такімі пасатижамі, але получалось не вельмі добра, таму я ўзяў ціскі і імі ўжо нейкую прамую за некалькі заходаў нашмат лягчэй зрабіць. То есть крыху падгінаем, потым загібаю. Такі быў у мяне рабочы працэс. Самыя кончыкі загінаў, каб не было, каб пальцы не парэзаць. Вось. А асноўныя загібы ўжо можна амаль рукамі рабіць, таму што там даволі вялікія штукі для загінання. Вось каробачка. Такая атрымоўваецца. Засталося толькі маленькія вінцікі па бакам дадаць, каб яна не развалівалася. І паглядзіце, што атрымоўваецца. Опа! Мікраскоп вось з такой вот штукай, таму што была пластиковая у арыгінале. Вось, калі хаціце, на мікраскоп зраблю агляд. Всё, всім да пабачэння і пака!